Ну а зараз запрашаю ў галоўную сядзібу беларускага Деда Мороза ў Белавежскую пушчу. Колькасць турыстаў за гады яе існавання дасягнула больш за 2 мільёны чалавек самых розных краін свету, ад Японіі да США. І ў гэтыя святочныя дні на сядзібе сапраўдны турыстычны бум. У дзень каля 7 тысяч гасцей. Нягледзячы на такую загружанасць, гаспадар усё ж згадзіўся на інтэрв'ю для нашай праграмы. Добро пожаловать в сказку! Адразу хочу подзякаваць дзядуля Мароза той, што вы знайшлі час для нашага тэлеканала, каб мы маглі разам пагутарыць. Я ведаю, што падчас зімніх канікул у вас фактычна няма часу. Адкажыце, калі ласка, колькі турыстаў наведвае зараз сядзібу пушчанскага чараўніка? Я павінен сказаць, што гасцей вельмі шмат. І я ведаю, што лік ідзе ўжо на тысячы. І так кожны дзень Украіна, Латвія, Польша, Чэхія, Славакія, расіян вельмі шмат. Ну, у гэтыя дні вельмі многа беларусаў з усіх куточкаў нашай сіне-вокай Рэспублікі Беларусь. Дзе знаходзіцца галоўная ёлка Дзеда Мароза вось на сядзібе? І ці прыбірае яе Дзед Мароз, калі заканчваюцца навагоднія святы? Яна заўжды ў нас тут, на сядзібе Дзеда Мароза, і ніхто яе не прыбірае, таму што тут сустракаем гасцей цэлы год, любую пору года, і карагоды там пастаянна, нават калі плюс 32. А дзеля чаго стваралася вось гэта сядзіба Дзеда Мароза менавіта тут, у нацыянальным парку Беларуская пушча? Ну, упершыню, перш за ўсё, для таго, каб падтрымаць даўнія традыцыі нашых беларусаў. Гэта галоўнае. Другое, каб людзі знаёмліся, якія прыязджаюць сюды, знаёмліся з нашай Рэспублікай Беларусь, з нашай незвычайнай прыгажосцю нашай прыроды, Белавежскай пушчы. Ну і галоўнае, сапраўды, каб людзі паверылі ў тое, што верыць у цуды, значыць, гэта верыць у дабрыню самае лепшае чалавечае пачуцце. Гэта галоўная задача. Скажыце, а ці бывае пушчанскі чараўнік у адпуску? Чараўнік у адпуску не бывае. Увіце сябе, вы прыехалі, а Дзед Мароз кудысьці ўехаў. Такога не бывае. Заўжды гэты месцы на баявым пасту. Канешне ж, дзеці чакаюць што-то незвычайнае. І ўпершыню чакаюць тыя, якія прыязджаюць сюды. А ў гэтыя канікулы больш за ўсё гэта дзетак нашых. І вядома, што мы адказваем на пісьмы і прыязджаем у бліжэйшыя дзіцячыя садкі, школы і гэтак далі. Гэта абавязкова адбываецца. Што новага павінна з'явіцца на сядзібе пушчанскага чараўніка ў бліжэйшы час? Ну, гэта сакрэт. Як кажуць беларусы, лепей адзін раз пабачыць, чым 100 разоў пачуць. Я гэтыя тайны раскрываць не буду. Хай людзі прыязджаюць і пабачаць, што гэта сапраўды месца непрастое. Пра гэта я нічога не скажу. Што пажадаеце ў новым 2018 годзе беларусам і гледачам нашага тэлеканала? З вялікім задавальненнем, шаноўныя беларусы, карыстаюцеся такім незвычайным момантам. Я віншую вас з надыходзячымі святамі, калядамі, Новым годам, каб адчувалі, што мы жывем у добры час. І абавязкова пад кожнай ёлачкай, кожнай сям'і будзе ляжаць падарунак ад беларускага Дзеда Мароза. І дзеткам, і нават дарослым.